Лукашенко агучыў, што чакае вучняў і студэнтаў. Прапагандыстаў сустракаюць беларускай мовай, а ў беларускім райцэнтры таямніча гінуць птушкі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 21 верасня. Сёння Лукашенко праводзіць вялікую нараду па адукацыі і падобна, што вучняў, студэнтаў і іх бацькоў чакае шмат чаго цікавага. Прычым цікавага зусім не значыць добрага. На нарадзе аж паўсотні чалавек ад прэм'ера Галоўчынкі, генпракурора Шведа да рэктараў універсітэтаў і дырэктараў некаторых школ. Адна з галоўных думак — хопіць ужо пераменаў у адукацыі. Давайце ўжо зусім разбярэмся і паставім кропку. Не трэба пастаянна дапрацоўваць новыя падручнікі. Удасканальвайце старыя, як гэта рабілі ў Савецкім Саюзе. Ды і ўвогуле пра тое, як добра ўсё было ў СССР, Лукашенко паўтарыў аж некалькі разоў. Таксама Лукашенку вельмі хвалюе ад'езд спецыялістаў за мяжу. Але як гэта вырашыць? Па словах Лукашэнкі, вырашаць трэба радыкальна. Патрэбныя забаронныя меры. Іх ужо прыдумалі. Цяпер хочуць зрабіць адпрацоўку пасля універсітэта абавязковай для ўсіх, у тым ліку і для студэнтаў-платнікаў. Сегодня и бюджетник, и платник, по нашему мнению, должен отрабатывать. Соответствующие изменения готовим для внесения изменений в Кодекс Республики Беларусь об образовании. А для студэнтаў-бюджэтнікаў Лукашенко хоча павялічыць тэрмін адпрацоўкі. Папярэдне хаця б да 5 гадоў. Государственный вуз, платные, неплатные, мы тебя готовим. Что такое платные? Они же копейки платят. Так точно. Я сравниваю с уровнем оплаты там, на Западе. Там бешеные деньги это стоит. Прычым пазней, падводзячы вынікі нарады, Лукашенко заявіў, што рашэнне па адпрацоўках пасля вучобы ўжо прынятае. Іх дакладна павялічыць. Пытанне толькі на які тэрмін. Увогуле, Лукашенко упэўнены, што грошай у беларусаў хапае. Так, напрыклад, ён загадаў, каб школы працягвалі зборы грошай на свае патрэбы з бацькоў вучняў, бо, цытата Лукашэнкі, «Людзі ў нас ужо не бедныя, але, маўляў, хто не хоча, прымушаць не трэба. Хай адмаўляюцца». Таксама Лукашенко хоча, каб вучняў прыцягвалі да рамонту ў школах і прыборкі тэрыторый. Там, где надо, должно быть подкрашено, заменены окна, двери, облагорожена территория. И обязательно все работы надо проводить с участием детей. Воспитывайте молодежь трудом, тогда отношение к школе у них будет соответствующее. К сожалению, мы от этого принципа, доброго советского принципа, отошли. Тут дададзім ад сябе пра стаўленне вучняў да школы і гэты добры савецкі прынцып. Калі падлеткаў пачнуць прымушаць яшчэ і працаваць на школьным агародзе ці фарбаваць сцены, то стаўленне да школы ў іх сапраўды зменіцца. Вось толькі зусім не ў лепшы бок. Ну і традыцыйна не абышлося без пагроз чыноўнікам і згадак пра 20-й год. Умных, любящих Беларусь ребят у нас действительно много. Надо просто их поддержать, показать перспективу самореализации и карьерного роста. Если говорить по-простому, направить на путь истины. Все косяки в этом плане от нас, мы виноваты, не дети. Или у кого-то мозги из нас не туда повернуты, и его заносит на поворотах. Но уже, наверное, 20-й год, особенно после мятежный этот период, показал, кто чего стоит. Непрыемныя навіны чакаюць і тых, хто трапіў у базу дармаедаў. Белпол заявіў, што ўлады рыхтуюць папраўкі. Згодна з імі тыя, хто афіцыйна нідзе не працуе, будзе пазбаўлены бясплатных медыцынскіх паслуг. За любую дапамогу, акрамя экстраннай, прыйдзецца плаціць па 100% коштах. Такім чынам, улады плануюць сэканоміць, ці зарабіць, аж 50 мільёнаў рублёў. Нечаканая беларусізацыя. Аказваецца, калі мінчукі сустракаюць Азаронка і яго калег, то прынцыпова пераходзіць на беларускую мову. Прынамсі, пра гэта паскардзіўся прапагандыст Пуставы ў сваёй перадачы на СТБ. Но даже те, которые подчеркнуто, видя меня с Азаренком где-нибудь в городском транспорте, начинают размовлять на белорусской мове, я же вижу эти муки перевода в их глазах. И я хочу сказать, что белорусский язык, я лучше знаю их, хотя у меня русские корни. Невядома, ці праўда гэта, але, як той казаў, дробязь, але прыемна.
Сёння раніцай Расія зноў нанесла масіраваны удар па ўкраіне. Расіяне вярнуліся да старой тактыкі і зноў білі па энергетычных аб'ектах, каб пакінуць мірнае насельніцтва без святла ці вады. Выбухі былі як у Кіеве, так і ў абласцях. У Чаркасах абломкі ракет разбурылі будынак гатэля. Пад заваламі можа знаходзіцца да 20 чалавек. Ідзе ратавальная аперацыя. Агулам пасля расійскай атакі амаль 400 населеных пунктаў засталіся без электрычнасці. У Херсоне загінулі 3 чалавекі. У выніку абстрэлаў гарэлі жылыя дамы. Тым часам украінцы пахваліліся, што ўначы нанеслі удар па ваенным аэрадроме ў крымскім горадзе Сакі. Акрамя самалётаў, там знаходзіцца база, дзе рыхтуюць аператараў беспілотнікаў. Падрабязнасці Украіна не агучвае, але мясцовыя жыхары пацвердзілі, што ўначы ў раёне аэрадрома гучалі выбухі. Трагедыя здарылася ў Гродні. Там адбыўся сур'ёзны пажар у кватэры шматпавярховіка. Прыбылі ратавальнікі, яны змаглі эвакуяваць уладальніцу кватэры, а вось выратаваць яе 6гадовага сына не атрымалася. Малы забіўся ў кут за шафай і вылезці адтуль не змог. Пакуль ратавальнікі адшукалі хлопчыка і вынеслі яго з кватэры, было ўжо позна. Ён загінуў. Прычым па папярэдняй версіі кватэра загарэлася, бо малы гуляўся з запалкамі. Апакаліпсіс у Маладзечні. Там ужо некалькі тыдняў у мясцовым парку знаходзяць мёртвых птушак, у асноўным галубоў. Прычым, што адбываецца, адказу няма. Арнітолагі лічаць, што магчыма на галубоў нападаюць вароны, але не выключана, што нехта проста труціць птушак. Мясцовыя чыноўнікі кажуць, што біяматэрыял з мёртвых птушак ужо адправілі на экспертызу. Яна павінна адказаць. Гэта нейкая хвароба, справа рук чалавека альбо унутраныя птушыныя разборкі. Фраза «пасядзець з мужикамі ў гаражы» можа набыць новы сэнс. Віцебчук прадае вось такі гараж. У ім ёсць камін, канапа, баксёрская груша і нават пілон ці то для танцаў, ці то для чаго іншага. Сцены ўцепленыя і можна нават начаваць. Прадавец просіць за такі гараж $3700. Ці памятаеце вы гісторыю, як мінчанка пасядзела на рарытэтным аўто? Калі коратка, то жанчына залезла на унікальную машыну, каб сфоткацца, і пакінула пасля сябе вялікую ўвагнутасць. Гісторыя працягваецца. Гаспадар напісаў заяву ў міліцыю. Жанчына звязалася з ім і прапанавала вырашыць канфлікт мірам, але мужчына адмаўляецца. Ён кажа, што прынцыпова хоча, каб гісторыя скончылася судом. Цытата. «Будзе доўга, нудна, але сітуацыя такая, што чалавек павінен зразумець. 5-хвілінны фотасет можа выліцца ў месяц галаўнога болю». Дальнабойнік пакрыўдзіўся на работніка мытні, а цяпер можа сесці на 7 гадоў. Мытнік падобна заўважыў у кіроўцы нейкія парушэнні на мяжы. Яму пагражаў суд па адміністрацыйнай справе. Але мужчына раззлаваўся і напісаў мытніку некалькі нецэнзурных абразлівых паведамленняў у вайберы. Маўляў, я цябе яшчэ злаўлю. Ну і гэтак далей. У выніку дальнабойніка затрымлівалі са зброяй, працаваў губазік і амап. Пад прыцэлам пісталета кіроўцу выцягнулі з машыны і на яго завялі крыміналку за пагрозу гвалтам службовай асобе. Пакаранне за такое аж да 7 гадоў калоніі. А мінскага праграміста Максіма Нацаканава судзяць аж па 10 артыкулах крымінальнага кодекса. Абвінавачванні сур'ёзныя, сярод іх распальвання варожасці і абраза суддзі і садзейнічання экстрэмізму. Усё гэта за десятак каментароў, якія Максім пісаў у 20-21 годах. Цяпер яму пагражае да 8 гадоў калоніі. Былая медсястра з Ваўкавыску вырашыла вярнуцца ў Беларусь і пашкадавала. Аляксандра Каско ехала з Польшчы. На мяжы яе ніхто не чапаў, але на наступны дзень да яе прыйшлі сілавікі і жанчыну затрымалі. На яе завялі крыміналку аж па 8 артыкулах. Сілавікі называюць Александру адміністратарам дэструктыўных тэлеграм-каналаў. Цяпер ёй пагражае аж да 12 гадоў. А мінскі дызайнер прапанаваў рабіць рэкламу проста на палях. Ён прапануе размяшчаць рэкламу на цюках саломы. Маўляў, на іх можна маляваць нешта ў стылі банак са згушчонкай, зефірак і туалетнай паперы. Праўда, калі на белых саламяных цюках малявалі проста чырвоныя палосы, то прыходзіў губазік, заводзілі крыміналкі і людзей саджалі ў калоніі. Так што тут трэба асцярожна.
А у агурковай сталіцы Беларусі з'явіцца самы вялікі малітоўны дом у краіне. Гаворка ідзе пра Альшаны, што ў Брэскай вобласці. Будынак разлічаны на 3000 чалавек і будзе выглядаць вось так. У саміх Альшанах жыве ўсяго толькі 8000, але ў такой пабудове нічога дзіўнага, бо ў Альшанах і побач вялікая колькасць пратэстанцкіх вернікаў. Форма будынку, дарэчы, падгледзелі ў амерыканскім горадзе Мінеапаліс. Яго плошча складае 7500 квадратных метраў. Будзе 4 паверхі, на якіх размесціцца не толькі зала для служэння, але і дзіцячыя пакоі, класы для заняткаў у нядзельнай школе і канферэнц-залы. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки, выказывайте свои заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.